Мы к тебе зайдем сейчас. И сейчас мы вот так тоже. Ты дома? Ну все.
Świętego. Pan z wami. Świeczki i wianki u Adwencie to яскравые символы czekania. Światło pokazuje szlak, rozsiewa ciemno, прогоняє strach і дає почуття безпеки. Światło з'являється так само символом Христа, який є światłem światu. Запалювання по чарзі свічок, розміщених у вінку, нагадує про наближення народження Єсуса Христа. Зеленый колер венка символизует нашу непорушную надею на збавление, а запаленные свечки – перемогу святла над темрою, життя над смертью. Вітаю вас усі, дорогі брати і сестри, на этой святой мши у першу неділю Адвента. Мараната, Пане, прийди. Розпочали ви гэтымі словами, гэтым спевом Eucharystую і новий літургічний період, літургічний час. Варто на початку задати собі питання, з яким серцем я розпочинаю цей шлях. Яке воно моє серце? Сьогодні на початку Адвента. Боже Слово нам сьогодні скаже, Пан Ісус скаже, зважайте на ваше серце. Чувайте. Будьте господарами свого серця. Глядите, что або хто уваходить в ваше серце. Там так само кружить дьявол, хоче уваходить, уриватися, бо йому видається, що має владу над нашим серцем. Але владаром нашого серця є Бог. Тому хочемо чувати. І сьогодні на початку вертаємося так само до початку нашої віри, до нашого Христу. Тому покорно попросимо Пана Бога нашого, как посвятил эту воду, якой мы будем окроплены на успомин нашего Христа. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте Христу. Всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі, и отрымали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою мы хочем быть умацованные у Твой день, Пане. Обнови в нас животворчую крыницу Твоей ласки и оборони нас от усялякого зла, якое погрожає душі і тілу, каб мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрымать Твое збавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учинить нас годными брать удел у небесной гостине Его владарства. Аминь. Просим теперь так само Бога, как благословил гэты наш вянок,
і ўмацаваў нашу надзею на тое, што мы атрымаем радасць збаўлення. Благословены Ты, Пане наш Божа, валадару вякоў, бо дазваляеш нам у гэтым годзе зноў перажываць радаснае чаканне прыйсця Твайго Сына. Благослови гэты вянок і свечкі і ўмацуй нас у надзеі збаўлення. Няхай гэты вянок нагадвае нам, што Ты трываеш навекі і жывеш у недасяжным святле. Учыні, каб асветленыя святлом Хрыста, які наведвае нас, мы трывалі ў малітве і выйшлі насустрач яму са святлом веры і любові, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Амин. Молимся. Эту святую Ішу ахвярую за Марію з нагоди дня народження, так само за Микиту, Альону і Сергія. Дар Божого благословення, опіки Найсвятейшої Панни Марії, всіх потребних дарів Духа Святого. Усемогутный Боже, просим Тебя, дай верным Твоим такую охоту, каб добрыми справами падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень далучаныя да Яго выбраных маглі дасягнуць валадарства нябеснага. Праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Єремії. Вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі я выканаю абяцанне, якое абвясціў пра дом Ізраэля і пра дом Юды. У тыя дні і ў той час я ўзгадую для Давіда парастак справядлівасці, і будзе ён чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У тыя дні Юда будзе збаўлены, і Єрусалем будзе жыць бяспечна, і назавуць яго Пан наша справядлівасць. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня в правде Твоей и научи, бо Ты мой Бог избавца. Да Тебе, о Пане, узношу я душу
першого послання святого апостола Павла до Тессалоникийцев. Браты, нехай помножить вас Пан и переполнить вас любов'ю одно до одного и до усіх, якою і ми маємо до вас, каб умацовать серце ваше беззаганными у святости перед Богом и Отцом нашим, у час прийстя Пана нашого Єзуса з усіми ягоними святими. І урешті, брати, просим вас і молим у Пану Єзусі, каб ви, прийнявши од нас тоє, як треба вам себе поводить і догаджать Богу, як ви і поводите себе, каб больш у гэтым узрастали. Бо ви ведаєте, якія ми дали вам накази від Пана Єзуса. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У той час Jezus сказав своїм учням: «Будуть знаки на сонці і місяці і зорках, а на землі сполох народів і замішання від гулу морського хвилювання. Люди будуть млети від страху і від чекання того, що прийде на світ, бо захистаються моці небесні. Тоді побачать Сина Чоловічого, який буде вести в облаку з моцею і славою великою. Коли ж це почне відбуватися, тоді ви проститеся і поднимите голови ваші, бо наближається откуплення ваше. Зважайте ж на себе, как сердце ваше не были обтяжараны похмельем и пьянством и життєвими клопотами, и как день той не застав вас несподівано, як пастка. Бо він прийде на усіх, хто живе на поверхні всей землі. Ви чувайте увесь час и молитесь, как вы могли позбегнуть всего того, что повинно отбыться, и стать перед Сыном Человечим. Это слово Пана. Пасторское послание на первую неделю Адвента арцебископа Станівського митрополита Мінська и Могилевского. Чувайте и молитесь весь час, как вы могли позбегнуть усяго, что повинно отбыться и стать перед Сыном Человечим. Люблю у Христе Пану, браты и сестры. Сегодня хочется подяковать Пану Богу за то, что дает нам махчимость розпочати чергову в нашому житті Адвент. Одночасово хочеться пожадати, як в цей період Адвенту ми переживали як час удячності за великі дари, отримані від Бога, і перш за все як удячність за самий коштовний дар, який отримало чоловічство, удячність за Сина Божого, який стався чоловіком для нас і нашого збавлення, і який народився з Діви Марії. Це так само час подрихтовки до урочистості Божого народження, прийстя нашого Збавця Єсуса Христа.
Добре відоме нам слово «адвент» походить від латинського «adventus» і означає «прийстя». Це час, коли ми, як християни, з надією чекаємо виконання обіцяння Бога, який про своїх продків обвіщав об прийсті Месії. Адвент повинен бути часом духовної підрихтовки до глибокого переживання правди об утіловленні Бога. Многие из нас за свою занятость и обыяковости перестали зауважать, что литургичный год – это наш духовный годинник, який визначає ритм християнського життя і уводить певний порядок у практиці нашої віри. Адвент – це час подвойного чекання, але не пасивного, а повного нашого уділу. Магчыма, за гэтыя 35 гадоў адраджэння нашай веры ў Беларусі мы ўжо настолькі прызвычаіліся да традыцый, звязаных з асноўнымі святамі, што ўжо не так глыбока іх перажываем. Але трэба змяніць і ажывіць такое стаўленне некаторых вернікаў, каб мы ўсведамлялі глыбокі сэнс усіх каталіцкіх святаў, асабліва асноўных, якімі з'яўляюцца Божае нараджэнне і Вялікдзень. Бо калі мы ведаем сэнс і каштоўнасць звычаяў і практык, калі усведамляем, дзеля каго мы працягваем іх культываваць, тады ніколі не стануць для нас звычайнымі. Розпочинаючи Адвент, варто пам'ятати, що він ділиться на два періоди. Перша неділя Адвенту до 16 снежня зв'язана з чеканням другого прийстя Ісуса Христа наприкінці часов. Знаки, що будуть попереджувати другое прийстя Пана, про яке говорить нам Євангелія, не просте для зрозуміння. Однак у їх буде щось таке, як праведні вірники зауважили, що починають сповнятися Слово Божого предказання. Таму Пан Ісус захоче своїх учнів до чування. Це чування своє особливе сполучення туги по Єсусу з пильним назиранням за тим, що відбувається навокал. Ми, християни, ніколи не повинні думати про кінець часов як про катастрофічне здарення. Для нас важно то, що Син Чоловічий прийде і настане Боже владарство во всій повноті, з його вічною радостю, близькою присутністю Пана. Менавіта так для учня Пана розпочинається радость небесної хвали. На кожній імші ми визнаємо віру у другое прийстя Єсуса. Але ці сапраўды мы гэта вера. Калі так, то у чым вияўляецца гэта вера? Мы не ведаем, калі Христос зноў прыйдзе на зямлю, каб судзіць жывых і памерлых. Але ў гэтае яго прыйсце ўключаны таксама наш адыход. Jesús тады таксама прыйдзе канкрэтна да нас і па нас. Ці гатовыя мы да гэтай сустрэчы так, як мудрыя панны з Євангелій, што мы прынясём на сустрэчу з Jesúсом. Гаворка пра яго прыйсце не мае на мэце напалохаць ці выклікаць у людзей жах. Святы Ян пісаў, што ў любові няма страху. Калі мы кагосьці любім, то мы чакаем яго і хочам быць з ім. Перыяд Адвенту спрыяе таму, каб абудзіць у нас тугу па Богу. Бо якая наша туга, такая наша вера і любов. Другі ж перыяд Адвенту з 16 по 24 снежня звязаны з непасрэднай падрыхтоўкай да ўрачыстасці нараджэння Пана. У гэты час варта задумацца над тым, кім для нас з'яўляецца Jesús і як мы ўспрымаем яго нараджэнне. Магчыма, нарэшце прыйшоў час па-іншаму паглядзець на святы ў нашым дарослым жыцці. Успомнім пастушкоў і мудрацоў, якія прыйшлі да нованароджанага Пана. І адны, і другія нешта прынеслі з сабою, бо ў госці з пустымі рукамі не прынята ісці. Таксама не пасуе ісці на імшу пастэрку з пустым сэрцам. Што ж мы можам падараваць Jesúсу? Напэўна, яму больш за ўсё падабаецца наше асвячэнне і любоў. Нашаму асвячэнню служыць найперш споведь і перапрашэнне за грахі. Удзел у раратах, святой імшы, прысвечанай Маці Божай, якая нясе людям найпрыгажэйшае святло свайго Сына Jesúsa Христа. Чаму б не ушанаваць Марыю нашым удзелам у раратах? Чаму б не выбрацца на рараты ўсёй сям'ёй? Чаму б не далучыць да гэтай малітвы малых дзетак? Сустрэча з Jesúсам падчас раратняй імшы з'яўляецца добрай нагодай як для дарослых, так і для моладзі і дзяцей, каб паглыбіць сваю веру. Каб правесці малодшых дзетак праз гэты перыяд літургічнага года, неабходны асаблівы клопат усёй сям'і. Каб дома вяліся размовы аб праўдах веры, аб важнасці падрыхтоўкі да свята Божага нараджэння.
To był sumesny udział u ratach, падрыхтоўка адвентавага вянка і яселя, разлучванне калядак, а таксама захочванне прыняць пастановы на адвент. Хрысціяне чакаюць прыйсця Хрыста, і гэтая вялікая падзея з'яўляецца сутнасцю святу. Адвент павінен быць магчымасцю адчуць тое, што Бог прыходзіць. Трэба памятаць і пра тое, што адвент з'яўляецца таксама для ўсіх нас добрым шансам, каб пачаць змагацца з нашымі грахамі і слабасцямі. Таму падчас адвенту праводзяцца парафіяльныя рэкалекцыі, якія служаць нашай фармацыі і фармаванню сэрца, таксама натхняюць нас на шчырую споведь. Запрошую ўсіх узяць удзел у гэтых духоўных практыкаваннях. Спадзяюся, што яны дапамогуць у пазітыўнай трансфармацыі нашай душы, мыслення і паводзінаў, а добра падрыхтаваная споведь дапаможа нам у святку нараджэння Пана прыняць прысутнага у выглядзе хлеба Езуса ў чыстае сэрца. Бо як жа цяжка святкаваць яго нараджэння, не знаходзячыся ў стане свячальнай ласкі. Не будзем жа адкладаць споведь на апошні момант і памятаем, што для Езуса больш важным з'яўляецца не бліскуча чысты дом, але чыстае сэрца. Вянок з 4 свечкамі, якія сімвалізуюць 4 нядзелі адвенту, гэта таксама своеасаблівы гадзіннік, які адмярае час да нараджэння Езуса. Зелёныя галінкі нагадваюць нам пра дар жыцця, а свечкі пра святло. Адвент не з'яўляецца перыядам пакаяння, як Вялікі пост. Адным з евангельскіх заклікаў на адвент становяцца словы святого Яна Хрысціцеля «Падрыхтуйце дарогу Пану, простымі рабіце сцежкі Яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, а ланцугі гор далінаю, і ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне». Містыкі кажуць, што вера і любоў да Бога спеюць у цішыні. Паглядзім сёння нашыя жыццёвыя шляхі, на тое, куды мы ідзем, чаго шукаем і каго слухаем. Сёлетні адвент доўжыцца 24 дні. Таму заахвочваю ўсіх нас, каб мы на працягу гэтых практычна 3 тыдняў кожны дзень свядома былі з Богам. Як гэта зрабіць? Гэтага можна дасягнуць часта молячыся Словам Божым, чытаючы добрую рэлігійную кнігу, молячыся ружанец, або слухаючы цікавыя духоўныя разважанні. Душу таксама трэба карміць, таму трэба сілкаваць яе чымсьці сапраўды карысным. Паклапоцімся таксама пра нашых бліжніх. Давайце знойдзем для іх час. Завітаем да таго, каго даўно не бачылі, або патэлефануем таму, з кім даўно не размаўлялі, і, безумоўна, наведаем хворых, і тых, хто не дае сабе рады з-за сваёй нямогласці ці калецтва. Не забудзем таксама і пра міласціну. В старажытных традыцыях адвентавая міласціна патрабуючым матывавалася вельмі прыгожа. Касцёл заклікаў, каб у гэты адвентавы перыяд вернікі сваімі ахвяраваннямі падтрымлівалі асабліва дзяцей, удоваў, самотных маці і бездомных. Не забывайце пра парафіяльную супольнасць. Включайцеся ў дзейнасць парафіі, у рухі, якія ўжо існуюць, і стварайце новыя. Каб заставацца моцнымі ў веры, недастаткова адных толькі асабістых малітваў і удзелу ў нядзельнай імшы. Мы прынялі хрост, таму пакліканыя быць вучнямі і сведкамі Хрыста. Іншы чалавек гэта заўсёды дар, а сапраўдная супольнасць дае падтрымку і сілу. Пра гэта ясна гаворыць папа Францішак. Усе мы, хрысціяне, адказныя за місію Касцёла. Кожны святар, кожны чалавек. Вядома, вы можаце спытаць, а што магу зрабіць я, як кіроўца аўтобуса, як фермер, як рыбак і так далей. Тое, што павінны рабіць усе мы, сведчыць сваім жыццём і падзяляць адказнасць за місію Касцёла. Належыць памятаць, што літургічны адвент – гэта не толькі падрыхтоўка да Божага нараджэння, але таксама імкненне годна ўдзельнічаць у кожнай святой імшы, у якой ён сакраментальна прысутнічае. Бо ў цэлебрацыі літургіі, як пісаў папа Бенедыкт XVI, вырашаецца будучыня веры і Касцёла. Мы павінны прыкласці ўсе намаганні, каб сустрэча вакол алтара эўхарыстычнай ахвяры стала для нас сустрэчай з асобай укрыжаванага і воскреслага Христа,
І хай новий літургічний год, який розпочинається у першу неділю Адвенту, стане магчимостю для оживлення релігійного життя кожної нашої парафії, яка з'являється евхаристичною супольністю. Адвент відкриває нам таємницю Бога, який дає нам надію. Бог через Ісуса Христа з'являється криницею спокою, якого так прагне серце чоловіка. Менавіта ад Яго ми отримуємо уся ласки і дари, необхідні нам для годного життя і духовного розвиття. Праз молитовне відчування, добрі учинки і милостину ми зможемо подрихтуватися не тільки до святого Божого народження, а так само і до святого года, юбілейного 2025 года християнства. Папа Францішек захочує нас, попросим Пана, щоб Ён усе більше наближав нас до Його таємниці на шляху, яким Ён хоче, як ми йшли. На шляху покори, доброзичливості, убоства і усвідомлення власної греховності. Він приходить, щоб вирятувати нас, визволити нас. Нехай Пан дасть нам гэтую ласку. Прийди, Пане Єзу, наповни нас Твоїми дарами, каб змогли ми праз адвентове відчування випросити Твою милосердність, спокій і згоду поміж людьми. Наплённое проживание Адвенту от щирого сердца благословляю у имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Арцебископ Юзеф Станевский, митрополит Минска, Новгородский. Вызнаем нашу веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Czekaючи прийстя Збавcy нашого Єзуса Христа, взящем до Бога наши супольные просьбы. Молимся за святий костьол, каб, обвящаючи свету Євангелія, допомагав людям зустрітися з Христом. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за папу Францішка, каб Христос, прийстя якого ми чекаємо, наповняв його своїм спокоєм. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за наш народ, каб ён клопотился об заховании веры и нестомно поглублял ее. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за молодь нашей країни, каб яна добра падрыхтавалася до виконання своїх будучих заданняў у грамадстве.
Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за наших памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб яны атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за нас, тут сабраных, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молимся в дар Божого благословення для Марії з нагоди дня народження, так само для Нікіти, Альони, Сергія, ласку здоров'я, опіки Матері Божої і потребний дар Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за доброчинців і адресатів акції нашої парафіальної «Стань святим Миколаєм», щоб добрий Бог благословив эту справу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный, вечный Боже, який прагнеш збавлення всіх людей, выслухай наши молитвы и учини, как наши дни были наполнены спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. 137. Молитеся, брати і сестри, капаю і вашу офяру, прийняв Духа Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми, просимо ті дари, які ми, дякуючи Твоїй щодрості, отримали, які сином неотданностью Тобі охвярує. И учеников этой охвяры стал для нас задатком вечного збавления. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце.
Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён такі зноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, ускрикаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліцца душу Твоє створення, бо праз Сына Твайго, нашага Пана Ісуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляєш і освячаєш і неспинно збираєш свой народ, каб ад усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистою ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молю Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich i podziaku Tobie składaючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа в хвале. Ангел, вспоминаючи збавчу муку Твоего Сына, так само Его цудовне воскресіння і повшестя, і чакаючи од Рога прийстя, з подякою складаємо Тобі оту живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела, и прими его як ахвяру, якой Ты пожадав бути милостивым. Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учиніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, з святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апостолами Твоими и славными мучениками,
świętym Janem, świętym Maksymilianem Kolba, świętym Vincentem de Paul i всіми святыми, przez zastupnictwo jakich my spodziewaємо się na Twoją niestąpną допомогу. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania wyniesie się mu światu spokoju i zbawienia. Будь ласкаво мацовать у вірі і любові костьол Твій, який пилігримує на землі. Заслугой Твоїм папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивий до просьбу этой сім'ї, яка по Твоїй волі стоїть перед Тобою. О добрий Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї одійшов з цього світу, милостиво прийми. Благодарство Твое, где мы сподеемся быть, как разом с ними завсегда радоваться Твоей хвале. Раз Христа нашего Пана, раз закугодорный свет, усялякими добротами. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Бог так полюбил нас, что спасал нам як Избавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od wszego słowa, daj łaskawo upokoju dni nasze, допоможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольные от греху и заховали до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой не даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а даруйте ему супокоем едностью, Ти живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Boś baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи світу.
благословенный и покликанный на вечеру Егонную. Пане, я не вартий, как ты прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Pan adoruje nas szczęściem, a zemia nasza dać swoje prawo. Спел номер 22. Спел номер 99.
поднял поколение, над теми, кто его боится. То есть словом славил небес, имя своего Сына нам дает. То есть словом славил небес, имя своего Сына нам дает. Показал мост своей правицы, рассеял тех, кто пытливый сердцем, скинул могутных с трону и возвысил покорных. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. Добром холодных насытил, а богатых нищим отправил. Принял своего слугу Израиля, памятающий простою милосердность. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. Яко обетовайцам нашим, Аврааму его потомству навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадрегу за веры завсёды, и на веки вечные. Амен. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. То еки словом славил небес, имя своего Сына нам дает. Молимся, Боже наш Ojcze, niechaj plonne bude nasz udział w tej tajemnicy. Raz jaką Ty wiedziesz nas, ziemnych pielgrzymów, po drodze do nieba i uczysz się sercem lubić wieczne dobroty. Przez Chrysta, Pana naszego. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякую соборну молитву сьогодні за так само всім, хто прибирає каплицю, хто попутиться протокол каплиці, хто веде так само ремонтні праці, утеплення нашої каплиці. Хай добрий Бог узнагородить своєю ласкою за це, так само за всіх дарувань на будову костьола. За всіляку допомогу, так само щиро дякую і уділ у житті парафії. Na tym tygodniu liturgii odznaczamy autorek trzeciego wspomnienia świętego Franciszka Ksawery, prezbitera, u piątnicu wspomnienia świętego Mikołaja, biskupa i u sobotu wspomnienia świętego Ambrozia, biskupa i doktora Kościoła. Na tym tygodniu przypadają pierwszy czwartek miesiąca, pierwsza piątnica. Molimy się do dla Najświętszego Serca Jezusa Chrysta, dodatkowo im 12 będzie i o paździe wieczorowej i mszy i nabożeństwa zapraszają na osiedloczną adorację u intencji obrony życia i świętości naszych sięgów. I pierwsza sobota, mnóstwo nabożeństwa u 18:30. Rozpoczęliśmy czas Adwentu i pamiętajmy, że to nastabliwy czas rozdumu, wyciszenia. Przyjemno robić postanowy na ten czas, my tak samo zachłuczamy. I postarajmy się na przeciwko tego periodu больше zasiarodzić nad sprawami naszego duchownego życia, w ogóle naszego życia. Należy obniżować tak samo nasz udział u głośnych zabawach. Dla больше глубокого переживания Адвенту будут организованы ратня святая инша. Каждый день от понедельника до пятницы
капліцы, в нашай капліцы ў 6:45. Панядзелак, пятніца, ад панядзелка на пятніцу ў 6:45. У гэтым годзе рата будзе перажываць пад дэвізам «Дарога сэрцам маляваная». Разам са святым Вінцэнтам де Поль, які сваё жыццё прысвяціў людзям патрабуючым, бедным, словам міласэрнасці, будзем кожнага дня вандраваць не толькі з Марыяй, што першая, которая нас вядзела ад Вайцяля, таксама з дапамогай яго гісторыі жыцця будзем вучыцца чыніць міласэрнасць. Таксама дзеткі атрымаюць спецыяльныя плакаты, такія будуць збіраць наклейкі, ўжо можа цяпер дзесьці тут у мяне было, згубіўся. Запрашаем. Усе, хто заўтра прыйдуць на рараты, то гэта атрымае. І дзяцей запрашаем таксама рабіць добрыя ўчынкі і пісаць на сэрцах, падпісаць і прыносіць на рараты. Будзем збіраць такім наши подарунки для Езуса, каб святая дарога Адвента да Бэтлея наша была маляваная сэрцам, значит, любов'ю, добрымі нашими справами. Реколекции нашей парафии отбудутся с 13 до 15 снежня. Будет план подаден позднее, или же варто теперь себе записать у календарь. Захочам попроситься про своих близких и знакомых хворых, кто не мае физической возможности приходить у костел, как запросить для их святара с сакраментами. И вот тут у меня под объявами лежал плакатик, значит, вас покажу. Вот такие будет для детей, так что будем тут вандровать по разных краинах и будем плакат дополнять раз весь разворот. И акция допомоги адвентовая в нашей парафии организована праз нашу молодь «Стань святым Миколаем». В новом году была первая такая акция, и вельмі добры быў водгук сярод вас. Дзякуем за гэта. Мы тоже збіралі тыя падарункі, дапамогі для парафіі ў Шуміліна, на поўначы Беларусі. У гэтым годзе ізноў працяг гэтай акцыі «Стань святым Мікалаем», і каму хочам дапамагчы, гэта будуць дзеці, 15 дзяцей з дому сямейнага тыпу у Богданове, і таксама дзеці ў патрабуючых сем'ях на Гомельшчыне. Такія асноўныя два месцы. Там сёстры Калькуткі, сёстры Маці Святой Тэрэзы з Калькуты адведваюць сем'і такія патрабуючыя, і праз іх гэтая дапамога будзе дойдзе да адрасатаў, а таксама яшчэ ёсць некалькі дзяцей у іншых мясцовасцях. Як можна паўдзельнічаць у гэтай добрай справе? Наши волонтеры, молодь уже на улице вас чакают, и можно до их подвести или еще раз тлумачить. Я только скажу так несколько слов про то, что можно взять данные, написанные на карте, конкретного дитяти, конкретной семьи, и там написаны некие речи, которые приблизно потребные для этих людей. И можно самим, с детьми закупить это все наступную неделю принести. Волонтеры знову ж будуть це збирати, і потім буде час, коли ми це довезли до адресатів. Коли хтось, може, не має можливості такої часової, як присвятити на це час, праця, інші обов'язки, а має можливість, то можна так само долучитися фінансовими сродками, і вже потім волонтери доповнять ті потреби, які будуть. Там різні справи, речі, сродки особистої гігієни, здесь і канцелярія, здесь і зимові речі. Наприклад, там, де сестри Калькутки саме казали про такі потреби, як постільна білизна, і просто, здається, речі, але вони там будуть потрібні. І це буде такий наш дар, між іншим, один зі способів цю дорогу адвентову учинити серцем маляним. Тому що запрошуємо і дякуємо за уділ у цій справі. W samym czasie Adwentu chcemy podczas raratu będziemy sobie modlić za tych ludzi, którym chcemy pomóc.
Это так само важно, как молитвы отруить этих детей и этих семьи. Усім юбілятам, іменинникам надходящего тижня складаем наилепшие пожелания, здоровья, супокою в ваших сердцах, семьях и шматиків Божих ласк, опеки на святейшей Панны Марии. Хай добрый Бог благословит на сегодняшний день и на весь. Аминь. Примите Божие благословение. Пан з вами. Схилите головы на благословление. Всемогутный, милосердный Бог дає нам ласку, дякуючи, якою ми з вірою вспоминаємо прийся на світ Його Сина і чекаємо Його друга прийся у славі. Нехай насвітить вас світлом приходячого збавця і одорить своїм благословенням. Нехай у земним житті Бог дасть вам тривалость у віри, радость у надії і плен у справах милосердости. Мы радуемся прыщу нашего Откупителя в человечем теле. Нехай он одорить вас вечным життем, коли знов прийде у славе. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокое Христа. Святый Архангел Михаил, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, бездоганное сердце Марии, будь нашим праведником. Святый Архангел Михаил,